хлопчики, а вы ведали, что сегодня Международный день близнят? Я только что по радио почув, як нехто віншаваў двух дзяўчынак, близнят. Ой, пашчасціла ж ім, падарункі сёння атрымаюць. Эх, хотел бы я мець братика, як две кроплі воды падобнага, на мяне. Ой, гэта ж столькі розных розыгрышаў можна было придумать. Ой, а у мяне одна геніяльная ідэя з'явілася. Зараз паспрабую яе ажыццявіць. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры. А топы няма. Дзіўна. Ён мне тэлефанаваў і пытаўся, дзе мы. Можа, у яго якая неадкладная справа з'явілася? Прывітанне. А вы топу не бачылі? Як жа, мы і зараз яго бачым. І дзе ж ён? Ён перад намі. Жартуеш? Хто жартуе? Я у вас запытаўся, ці не бачылі вы майго браціка Топу з калыханкі? Я ж у калыханку трапіў. У калыханку, так. І тут працуе мой брат Топа. Ой, а мы і не ведалі, што ў нашага Топы брат-блізнюк ёсць. Зараз будете ведаць. Ты так на яго падобны, як дзве кроплі вады. Так. Ну, правильно, мы ж близняты, а усе близняты подобные. До речі, давайте знайомиться. Я Копа. Ой, вельмі прыемна. А я Ліска Яна. А я Данік. Ой, прабач, Копачка, а то паведае, што ты да нас у госці павінен быў прыйсці. Ні, не ведаю. Я вырашыў яму сюрприз зрабіць. О, і наш Топа майстар сюрпрызаў. Ось у гэтым мы з ім падобныя. А яшчэ падобныя тым, што вельмі любім салодкае. Топа любіць і я. Так люблю, так люблю. Данік, гэта Копа намякае, каб мы яго пачаставалі? Пэўна так. Копа, а што ты любіш больш за ўсё? Цукеркі, зефір ці мармелад? І зефір, і мармелад, і цукеркі. Усё нясіце, калі вам не шкада для браціка Топы. І паболей. Вядома, не шкада. Мы хутенька... Поверили! Ой, як же здорово я придумал братом-близнюком самому себе стать. Только вы меня не выдавайте. Добро? Частуйся, Копа. Ой, дякую, якая собаката. Наелся, Копочка? Ой, а май что? А мятку б яшчэ для поўнай асалоды душы. Ой, Данік, а про мядок мы забыліся. І яшчэ гарбаты, калі можна, з варэннем. Так, Яна, я за гарбаткай і варэннем, а ты за мятком. Ага, а мы хутенька, Копочка. Ой, ну что, трэба ўцякаць, пакуль не рассакрэцілі мяне. Толькі цыдулку зараз напишу. Так, дзякуй за смакату, экстранная справа. Прывітанне брату, ваш Копа. Всё. Так, ось сюды. Пабег. Ну, а вось і мы. Ой, Копа, ты дзе? Мы табе мядок і варэнне прынеслі. Ой, знік. Толькі цыдулку пакінуў. Піша, што ў яго экстранная справа і перадае прывітанне Топу. Ой, шкада, што мы з гэтым Копам не паразмаўлялі і не даведаліся, адкуль ён, чым займаецца. Вось у Топы пра брата і дазнаемся. А, дарэчы, дзе ён ходзіць? Бягу, бягу!
Прибег. Ой, Копа! Як здорово, що ти вернувся. У мене стільки питань засталося. І що за екстрена справа була? Сподіваємося, ти поспів її зробити? Ей, ви чого? Я Топа. Копа, не жартуй. Я не Копа, не Копа. У яго ж капелюш був? Був. А потім ти його зняв, щоб нас розіграти, так? Бо ти такий ж жартовник, як і твій брат, Топа. Тільки ти капелюш зняв, а ось про хустинку забився. Про якую я ще хустинку? Ну, ось про гетую. Так. Ой, несподіваночка вийшла. Придется рассекречиваться. Яночка, Даник, я хочу сознаться. У чим, Копочка? Да нема ніякого Копочки і ніколи не було. Як не було? Ну так, не було. Я його спеціально придумав. Бо про брата давно марив. А сьогодні ж Міжнародний день близнят. А, Топа, я, щиро кажучи, тобі повірив. О, і я повірила. Я і сам так у нову роль увійшов, що повірив. Ех, шкода, що в мене нема брата. Ми з ним стільки би жартів різних навидумляли. Ау! Ай, Топочка, зато у тебе есть и я, и Даник, и все наши глядачи, и все мы твои сябры. І жарти різні так само любим. А яшчэ мы любим мультики глядеть. Ой, давайте. Ну ось, і все на сьогодні. Треба рихтуватися до відпочинку. Зубки чистим, тварики і лапки миєм. И у ложечки бежим. Доброї ночі, маленечки. І цікавих вам снов, сябри. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами.